Пагадненне аб пабрацімскіх адносінах паміж Брэсцкай вобласцю і кітайскай правінцыяй Ціньхай было падпісана ў 2015 годзе. Сённяшні візіт гасцей з Кітая ў наш рэгіён адзін з крокаў да больш практычных стасункаў. Як адзначыў кіраўнік дэпутацкага корпусу Брэсцкай вобласці Юрый Наркевіч, Кітайская Народная Рэспубліка сёння адзін са стратэгічных партнёраў рэгіёна. Бакі паэтапна нарошчваюць тавараабарот. Так, толькі за першае паўгоддзе гэтага года ён склаў амаль 92 мільёны долараў США. І патэнцыял супрацоўніцтва яшчэ вялікі, у першую чаргу у лагістычнай сферы. Принимая во внимание возможности Евразийского экономического союза, а также учитывая географическое расположение Брестской области и выдвинутую председателем КНР Си Цзиньпином стратегию «Один пояс, один путь», имеются большие перспективы для расширения сотрудничества в логистической сфере. Выгодное геаграфічнае становішча Брэсцкай вобласці ў першую чаргу адзначыў і кіраўнік кітайскай дэлегацыі, сакратар парткама правінцыі Ціньхай Ван Цзяньцзюн. Нам вельмі спадабаўся ваш горад Брэст. Асабліва цікавы ён тым, што займае стратэгічнае становішча на шляху паміж краінамі Евразэс і Еўрапейскага саюза. Гэта вельмі важна, асабліва для нашай краіны, якая зараз развівае праект «Один пояс, один шлях». Мы спадзяемся, што знойдзем і іншыя кропкі ўзаемадзеяння. Одной з таких кропак узаемадзеяння кіраўніцтва Брэсцкай вобласці бачыць пастаўку тавараў брэсцкіх вытворцаў на рынок Китая. Сегодня наши друзья и коллеги заявили, что в Китае есть все, но вместе с тем есть та продукция, которая производится только в Брестской области, эксклюзивная. И как я сказал, есть и Брестский мясокомбинат, известный во всем мире, да, и Березовский, и Савушкин продукт, и ряд других предприятий, продукции, которые мы постараемся поставлять в Республику Китай. И понимание с их стороны есть, и готовность сотрудничать она тоже есть. Таксама падчас сустрэчы бакі абмеркавалі перспектывы супрацоўніцтва ў такіх галінах, як адукацыя і турызм. Людмила Салзина, Тыгран Акапян, телерадиокомпания «Брест».